Роўна 3 гады таму, у 2020-м, Беларусь паўстала супраць дыктатарскага і антыбеларускага рэжыму Лукашэнкі. Між тым, ворагі нашага народу усцяж пануюць у нашай краіне. Ці азначае гэта, што нашае паўстанне альбо нашая рэвалюцыя, каму як зручней, прайграла і скончылася? Як той казаў, вялікае лепш бачнае на адлегласці. Менавіта таму ёсць гэткая завядзёнка. Гарачыя сённяшнія падзеі каментаваць, рэагаваць на іх эмацыйна, але вось каб іх аналізаваць, рабіць грунтоўныя высновы, тут патрэбны час. Падобныя развагі, дарэчы, я неаднойчы чуў і ад беларускіх літаратараў. Немагчыма было напісаць кнігу пра падзеі 2020-го у 2020-м. Патрэбны быў час, каб асэнсаваць падзеі, калі яны ўжо скончыліся, а не ў часе іх развіцця. Сярод высноваў і развагаў, якія гучаць гэтымі днямі на самых розных беларускіх медыяпляцоўках, я хацеў бы звярнуць увагу на пытанне, якое вы, напэўна, таксама чулі, а магчыма і самыя задавалі. А ці варта яно таго было? Краіна літаральна закатаная пад крывавы асфальт катком рэпрэсіяў. Дзясяткі, а ні ў чым не вінаватых людзей забітыя. Тысячы гніюць у турмах. Дзясяткі тысяч праз тыя турмы прайшлі. Сотні тысяч з'ехалі з краіны. Сама ж краіна фатальна захрасла ў крамлёўскіх абдымках. Супраць нашай волі дзяржава Беларусь сталася суагрэсаркай у расійска-украінскай вайне. На нашай тэрыторыі атабарыліся расійская ядравая зброя і расійскае войска. Дык ці варта яно таго было? Напішыце ў каментарах. Дарэчы, нешта падобнае я неаднойчы сустракаў і ў развагах украінцаў. Маўляў, а ці варта было наогул распачынаць той майдан у 13-14 годах, калі ў выніку цаною яго сталася вайна, страта часткі тэрыторыяў, знішчаная эканоміка і сацыяльная інфраструктура і найстрашнейшае тысячы і тысячы смерцяў і мільёны эмігрантаў. Ну што ж, тады, можа, і адказ на нашыя пытанні варта паспрабаваць шукаць там і гэтак, дзе і як іх знаходзяць украінцы. У няскоранасці, у змаганні з ворагам, у абароне свайго краю і свайго народу, у дэрасіізацыі і вяртанні ў сям'ю вольных еўрапейскіх народаў. Ну і па скрыптум. Згадваць падзеі, якія ўмоўна пачаліся 9 жніўня 2020 года, выключна ў мінулым часе, усё-ткі няслушна. Супрацьстаянне ўсцяж трывае. З аднаго боку лукашысты працягваюць душыць нават намёкі на іншадумства. Пераследуюць усё вольнае і беларускае. З іншага, нашыя добраахвотнікі ваююць на украінска-расійскім фронце, у тым ліку за вызваленне Беларусі. Нашыя палітыкі трымаюць найперш фронт дыпламатычны, даносячы ўсяму свету праўду пра злачынствы рэжыму Лукашэнкі і пераконваючы міжнародную супольнасць не забываць беларусаў і не кідаць нас сам-насам з бядою. Нашы актывісты і валянтэры працягваюць дапамагаць і добраахвотнікам, і пацярпелым ад рэпрэсіяў. Нашыя творцы шукаюць і фармулююць новыя сэнсы, дапамагаючы нам і пад акупацыяй, і ў эміграцыі заставацца беларусы. А таму кропку ставіць заўчасна. Пакуль мы не скарыліся, мы не пераможаны. І шанец адолець цемру застаецца. Жыве Беларусь!